Алексей Дудараў. Вечар. Меладрама ў дзвюх дзеях. Дзейныя асобы. Васіль, Ганна, гастрыт. Нашы дні. Дзея першая. Шэрая раніца. Сонца яшчэ спіць. Недзе далёка самотная зязюля лічыць некаму гады. Нястройны яшчэ нясмелы птушыны хор і смелы ўрачысты покліч кукарэку абвяшчаюць усёй вёсцы, што надышоў новы дзень. Павольна з-за вугла сваёй хаты выходзіць Васіль з вядром. Высокі, худы, ні таропкі ні ў рухах, ні ў словах, ні ў думках. Васіль, пазіраючы за сад. Уставай, уставай ужо. Ранак выдаўся сцюдзённы, у свеце неспакойна. Прэзідэнты шалеюць. Плюнь на ўсё і прачынайся. І сёння трэба жыць. З табой, з зямлёй і з людзьмі. Людзі добрыя ўсе, мо толькі забыліся пра гэта. Бягуць, едуць, ляцяць. Ці то ўцякаем ад некага, ці то даганяем, ліха нас ведае. Падыходзіць да калодзежа, пачынае даставаць ваду. Як у чыгунку жывём, аж бурбалкі, аж пара прэ. Немаведама, хто толькі гэту поліўку сёрбаць будзе, калі яна ўрэшце зварыцца. Дастаў вядро, пераліў у сваё. Аднёс у бок ад калодзежа, выліў на зямлю. Гэта на тваю хату, Сёмка. Вяртаецца, зноў пачынае даставаць ваду. Як паспакайнець? Няма спакою і дабрыні не знойдзеш. Дабрыня ціхая. Дастаў вядро, пераліў, аднёс, выліў. А гэта на тваю хату, Іван. Вяртаецца, зноў дастае ваду. Думаеш, глупствам займаюся. Няма каму ваду з калодзежа браць. Раз'ехаліся ўсе. А калодзеж жывы павінен быць. З яго чэрпаць трэба, каб і вада жывой была. Во я і выбіраю яе штодня. За былых сваіх суседзяў, за дзяцей іх і за свайго сына. Аднёс вядро, выліў. На тваю хату, Пятрок. Ах, дзеткі, дзеткі, такія вы ў нас грамацеі выраслі. Яны табе і Бога на лапаткі пакладуць, дакажуць, што Юда некалі добрую справу зрабіў. Усё могуць. Толькі сваіх дзяцей не хочуць на свет пускаць. Ці то баяцца, ці то лянуюцца, ці то хочуць, каб ніхто жыць не замінаў. Дык ты сам жывеш, дык і другому дай. Ненароджаныя дзеткі, гэта ж усё адно, як памерлыя. Слухаеш? Ну, слухай, слухай. Холадна, мабыць, там і цёмна. Дзе там? У космосе, конечно. Дзе ж яшчэ? Я во падумаю, а што калі б мае бацька-маці ўзялі ды не нарадзілі мяне, а? Ды я б ім гэтага ніколі не дараваў. Хаця не соладка было. 3 вайны ад пляскаў. Мнагавата. Ды і без вайны жыццё мёдам не было. І ад чужых, і ад сваіх нацярпеўся. Сын пісем не піша. Слухаеш? Слухай, слухай. І прачынайся. Прачынайся. Да калодзежа падыходзіць Ганна, такая ж, як і Васіль, старэнькая, белая. Яна нікуды не спяшаецца. Спынілася, паслухала. Ганна. Чаго это ты, Васіль? Што? Бубніш нешта сам сабе, маліўся ці што? Размаўляў сонцам. А шалеў пад старасць. З Богам трэба размаўляць, а ты немаведама з кім. З кім хачу, з тым і размаўляю. Свабода совесці.
Маўчыць яно, свеціць і маўчыць. Слухае. Доўга ты яшчэ пражывеш, Васіль? Кінь ты. Гаварыць табе яшчэ хочацца з кім-небудзь, а перад смерцю чалавек заціхае і маўчыць, як тваё сонца. Колькі гэта табе? 80, а мо і болей. Лічыць надакучыла. Дык гэта ты старэйшы за мяне? А ты думала? Ну, тады і мне яшчэ трохі пасмылець трэба. Хаця б да тваіх гадоў. Смылей на здароўе. Вады з твайго калодзежа возьму. Бяры. Уважліва глядзіць некуды ўдалячынь. Падымаецца, выходзіць уперад. Што там? Ідзе нехта. Ганна падыходзіць, глядзяць удваіх. Павярнуў. У займішча, мабыць. Ганна падыходзіць да калодзежа, марудна апускае драўлянае вядро. Грышка твой усё не піша? З'ехаў пасля арміі, зусім забыўся, што ў яго бацька ёсць. Была б Наста жывая, дык пісаў бы і прыязджаў. Бацьку дзеці лягчэй забываюць. Твая праўда. Сон я сёння бачыла. Можа, разгадаеш? Знайшла цыганку. Дык ты ж сонцу молішся. Расказвай, разгадаю. Іваньку бачыла, старэйшага свайго. Здаецца, роўненькае поле жытнёвае, неба над ім чыстае, чыстае. І жаўрукі ў ім вісяць. І як быццам Іванька мой ідзе гэтым полем, раз по раз жменю зерня дастае з кішэні і сыпле сабе пад ногі. Я стаю на ўзмешку ды і думаю, навошта ён зерне кідае ў зямлю? Жыта ж ужо вырасла, у каласы пайшло, а ён нанава сеяць надумаўся. Спытаць хацела, а голасу няма. Ён і прайшоў. Я і не спытала. Васіль не адразу. Добры сон. А чым? Неба было чыстае. Ну, чыстае неба заўсёды на дабро. Жыта было? Было. Хлеб на дабро. Жаўрукі з песняй таксама на радасць. А Іванька, нябожчык, аж снець гэта ж кажуць. Ён жа без весці. Які ж нябожчык, дурніца старая. Яно то так. Я табе кажу, добры сон. Чакай. Што чакаць? Радасці, дзіва нейкага. Ну, дзякуй табе. Маліся далей, пайду казу пасвіць. У займішча буду заходзіць, мо ўзяць што? Хлеба купі, і пенсію сёння павінны даць. Ага. Разышліся. Васіль панёс вядро з вадой да хаты. З другога боку вуліцы выходзіць гастрыт. Маленькі, жвавы і нейкі калючы дзядок. Усё ў яго вострае. І барада, і плечы, і локці, і калені, і нос. Прыйшоў па ваду з чайнікам. Дастаў, наліў у чайнік, выпіў з носіка. Пастаяў, уздыхнуў, прысеў на лавачку. Гастрыт кліча. Васіль! За плотам з'явіўся Васіль. А? Калі паміраць думаеш? Васіль без паўзы. У сераду. У гэту ці што? У якую ліха яе ведаю. А што ў сераду гэта як піць даць, самы зручны дзень. Памру, значыць, зранку. Не, пасля абеду.
памыюць вадой вось з гэтага калодзежа. Холодная ж? Табе холодная, а мне в акурат. Ну, увесь чацвер поляжу ў хаце. У пятніцу, значыць, на кладзішча. А потым ужо ўсе выхадныя памінайце. Піце, гуляйце аж да панядзелка. На гэта 100 другую пакіну. Гастрыт, падумаўшы злосна. Брэшаш, не беру. И ты боишься, повинен бояться, не... Ну что ты в житті бачыў, каб з лёгкай душой смерть прымаць? Усё трэба рабіць з лёгкай душой. Брэшаш. А ты не гаўкай тады. Прыпёрся ёлкі-маталкі пра смерць бая. Знайшоў пра што. А я, можа, на всю 100 замахнуўся. На што табе столькі капціць? Унукаў дачакацца трэба. Ха. Дык, а яны, можа, ўжо ёсць, а ты не ведаеш. Унукі, піша каму-небудзь твой Грышка. Піша? Мне піша. Брэшаш, мне не пішуць, і твой павінен не пісаць. Піша. Брэшаш. Калі ты нарадзіўся, Мікіта? Ну, осенню. Правильно. Что правильно? У каляды цябе бацька з маткай рабілі. Во што. У самую сцюжу. І на сугробе. А цябе? Мяне на печы, на гарачых цаглінах. І ўсё. Ідзі дадому, Мікіта. З табой пагаворыш, потым цэлую ноч поскудзю сялякая сніцца. Ладно, пагляджу я, ці такі ты будзеш весёлы, калі гэта сука Касаеў сур'ёз за цябе возьмецца. Пагляджу. А мо мне давядзецца паглядзець, а? Ты ж ад сваёй злосці капыты адкінеш. Твар вунь, як жоўты кукіш. На гэта не надзейся. Здохну, а цябе перажыву. Пачакай, пачакай, едзе нехта. У вёску едзе. Выбеглі ўперад глядзяць, чакаюць, уздыхнулі. Павярнулі, па грыбы прыкацілі. А ты ўжо ўзрадаваўся. Не прыедуць. Ха-ха, яны і на хаўтуры не прыедуць. Соромно будзе ў труне ляжаць. І чаму ты так пра смерць любіш пагаварыць, не раўнуючы, як я пра свой раўматызм? Дык у мяне хвароба яна праклятая, косці ломіць, хочаш не хочаш, а будзеш і памятаць і гаварыць, а пра смерць? На які д'ябал языком менціць, прымервацца да яе? Не спужаеш і не ўцячэш. Не разумею, як так можна? Усё яму добра, усё хораша. Што за народ? Б'юць іх добра, апошнія адбіраюць, хай. Дзеці забыліся, так трэба. Смерць у вочы глядзіць. Заходзь, любая, чарку дам. Лапух. Не хадзіў бы ты да майго калодзежа, а, Мікіта? Хадзіў іх і буду. Не забароніш. Забараніць не магу. Гэта калодзеж. Самая смачная, самая чыстая вада. У цябе самая смачная? Тьфу! Што ты робіш, вырадак? На святы калодзеж пляваць. Гэта вада душу мякчэйшай робіць і галаву яснай. Васіль, растлумач ты мне. Хоть забі, не разумею. Што растлумачыць? Ты просто придурок, ці толькі прыкідваешся. Сонце, як людоед, моліцца. Вода ў яго, ну не просто вода, а жывая. Нябожчыку на пятку капні ў скокі пойдзе. Здзяцініўся пад старасць.
Иди ты, Микита, отсюль. Не пойду. Не тревожь моего сердца. Не пойду, вулица не твоя. Тады злазь з лаўкі, падла, лаўка моя, сам рабіў. Гастрыт устаў з лаўкі, сеў побач на траву. Подавися с маёй лаўкай, куркуль. Васіль маўчыць. Перажы так. Сталоўка ўжо адчынілася, Мікіта, ідзі гуляш калгасны ў займішча есці. Вадзіцы з майго калодзежа, напіся і ідзі. І пайду, а ты бульбай нішчымнай давіся. Я сам сябе ўсё жыццё карміў, кармлю і да смерці карміць буду. Брэшаш, грошай шкада, во і цягнеш сябе жылы. А на што яны табе? Богу ўзятку даваць уздумаў? Не хачу нават пад старасць, як той клоп жыць. Хадзіць па зямлі ў сталоўцы абедаць. Гэта ж сорам. Гэта не сорам, гэта общественное питание. І потым я заслужыў, у мяне пенсія. Пенсія хутка ва ўсіх будзе. Хто толькі нас гуляшамі карміць будзе? Я калі-небудзь на цябе ананімку напішу, пабачыш. Злосны пайшоў. Чайнік з калодзежнай вадой застаўся каля лаўкі. Васіль адзін. Ты не крыўдуй на яго. Душа ў чалавека баліць. Нічога за ўсё жыццё нікому не аддаў. Аддаць трэба. Трэба. Тады і сагрэеш, і суцешыш, і сілы пад старасць дасі. Праўда? Слухаеш? Пайду свінату сваю карміць. Чуеш? Вішчаць. Эх, ручухны мае, ручухны, што ж вы гэтак расхадзіліся? Ці не дождж збіраецца? Непадобна, як быццам. З'яўляецца Ганна, сумкай хлеба, стомленая і вясёлая. Канчай маліцца, будзем весяліцца. Хлеба купіла? Ага. А пенсію прынесла? Пенсію не далі. Ты, кажуць, з завітушкамі распісваешся, я без завітушак. Сам сходзіш. Присела на лавку, зняла хустку. Ну, давай, Васіль. Васіль глядзіць здзіўлена. Што табе даць? Страсяні касцямі, пакажы самадзейнасць. Ды ты, мабыць, піва ў сталоўцы выпіла? Пісьмо табе прынесла. Ад каго? Ну, ад каго ты думаеш? Давай. Не-не-не, табе радасць, дык ты ўжо і мяне парадуй. З гоцай лявоніху з прыпеўкамі. Не дуры галавы, адкуль пісьмо? Ой, язык зламаць можна. Нешта такое джик-гам-гау. Джесказган. Во-во. Ад Грышкі. Лявоніху, Васіль, лявоніху. Ну што ты як маленькая, чэснае слово. А так забі, не аддам. Ай, ёлкі-маталкі. Падышоў, схапіў сумку, пашукаў і не знайшоў. Аддай табе, кажуць, а то зараз самую шчупаць пачну. Ой, спужаў. Мяне ўжо можна шчупаць. Фу! Лявоніху, Васіль, а то зараз пайду. Дык я ж растрасуся. Пайду і аддам толькі пад вечар. Каб ты згарэла, разы са два тупну. Не-не, пад музыку, заспявала. Ой, лявоніха няжонка была, немытую рубашонку дала, немытую, не качаную, у суседа
Ну, чаго ты колам стаў, танцуй, спявае. Не мытую, не качаную, у суседа пазычаную. Весялей, весялей. Туры, туры, тушачки, туры, тушачку. Васіль скача. А цяпер у прысядкі. Васіль сагнуўся, каб пусціцца ў прысядкі, і знерухомеў. Васіль схапіўся за спіну. Ой, чаго это ты? Васіль стаіць, сагнуўшыся, як пытальнік. Порхаўка старая, прысядкі ёй трэба. З маім здароўем лявоніху. Хадзі, во, разгінай мяне, каб табе не ведаю што. У мяне ж сярэдзіна. А, господі, подбегла. Што ж рабіць? Увапрыся далоняю сярэдзіну. Ды не кулаком, а далоняй. Так, так. Не, вышэй трохі. Вот шокнутая. Ці ж можна так з чалавека здзекавацца? Ну, ладно табе. Дай толькі разагнуцца. Ты ў мяне балетам заскачаш. Вот так трымай. Цяпер бяры за галаву. Так, разгінай. Ганна спрабуе разгінаць. Ох, нічога не выйдзе, цягні на лаўку, пакладзі як-небудзь, сам буду разгінацца. Ганна вядзе старога да лаўкі. Ой-ёечкі, каб жа я ведала. Васіль сярдзіта. Галавой думаць трэба, самадзейнасці ёй захацелася. Ганна подвяла Васіля да лаўкі, асцярожна паклала яго на яе. Паволі выпрамляецца. Давай пісьмо. Ганна дастае з-пад кофты. На. Васіль лежачы разрывае канверт, нецярпліва выцягвае белы лісток. У цябе акуляры з сабой? Зараз. Дастае сумкі. На. Васіль надзявае акуляры. Ганна ўздыхнула, дайшла да плота глядзіць. Васіль жмурыцца, здымае акуляры. Ты ў іх бачыш што-небудзь? Усё чыста. Туман нейкі і ўсё. Перавярнуў акуляры дужкамі ўперад. Во, другое дело. Ты ж іх не тым бокам носіш. Прачытаў некалькі радкоў, спахмурнеў, адразу забыўшыся пра сярэдзіну, падняўся, сеў, паклаў на калені пісьмо, акуляры. Сумна глядзіць перад сабой. Ну, што там у яго? Маё гэта пісьмо, Ганна, маё. Пасылаў з месяц таму, вярнулася. Зноў Грышка выбыў некуды. Во табе і лявоніха няжонка была. Паўза. Старая павольна падыходзіць да лаўкі, сядае побач. Не сярдуй, Васіль. Кінь ты. Табе хоць ёсць ад каго чакаць. Дачакаешся. А я б, здаецца, з раніцы да ночы скакала, каб толькі ведаць, што мой Віцёк няўдажны калі-небудзь успомніць пра мяне. Хай ужо і пісьма не напішыць, абы толькі ўспомніў. Не сярдуй. Дастае з сумкі хлеб. Булкі табе хопіць. Хопіць. А то 2 магу пакінуць. Хопіць адной. Ну, пайду. Пайшла. Стары зноў разгарнуў пісьмо, пакруціў у руках, паглядзеў і горка засмяяўся. Падыходзіць Гастрыт. Жывеш? Жыву. А чаго ты рагочаш? Хачу і рагачу. Атрымаў, я бачу. Ну, атрымаў, а табе што? Давай пачытаю. Ідзі, Мікіта, не чапляйся.
Грошей, канешне, просить. Пропився до нитки, мой батько вспомнил. Каб ты сдох. Ну что ты за человек? Гастрит. Одно слово гастрит. Чаго ты такі злы? Я не злый, я честный. Гвоздану я тебе калі-небудзь. У суд подам, посадять. Прэмію дадуць. Ад цябе ж ва ўсім свеце холодна. Ідзі, я табе сказаў. Я по свой чайник пришел. Забывся тут. Где подел? Вунь стаіць. Гастрыт падышоў, узяў чайнік, выліў з яго ваду. Воды свежей можно взять? Бяры. Гастрыт пачынае даставаць ваду. Что гэта в свете робится, Василь? Лето кончается. Куды идем? Не ведаю. Чым далей, тым людзі паганей робяцца. Сёння каля сталоўкі бугая гэтага мішку селяўца сустрэў. Вісіць на плоце, носом сваім чырвоным шмыгае. Дзед, кажа, я, як убачу цябе, кулакі свербяць, так хочацца табе па вуху даць. На, кажа, 1000 і подставуха. Я прымачу адзін разок. Алкаш няшчасны. І чаго яны такія? Толькі пра то і думаюць, каб кожны дзень гарэлкі нажарціся да ікаўкі. А што ім яшчэ рабіць? Ні рукі, ні душы не занятыя. Хай над сабой працуе, павышаюць уровень. Во ён гарэлка і павышае. Мы ім шчасце заваявалі, сытыя ўсе, бутыя, адзетыя і недовольныя. Якое межа трасы трэба? Шчасце з чужых рук заўсёды кіслае. Шчасце самому сабе рабіць трэба. Абутыя, адзетыя. І ўпрогаладзь жывучы радасныя песні спяваць можна. Не ў сытым пузе шчасце. А ў чым жа яно? Растлумач мне цёмнаму, святы чалавек. У працы, у радаснай працы. А вы адбілі ахвоту ў людзей радасна працаваць на зямлі. Хто гэта мы? Ты такія ж сталопы, як ты. 100 гадоў гадзілі людзямі, цяпер гадзяць. Гастрыт падняў палец угору. І там гадзяць? І там. Василь, я тебе по-суседски папярэджваю. Не смушай людзей. Ты ведаеш, супраць чаго выступаеш? Супраць дурноты. Василь, я честный. Я могу анонимку написать. Пиши. Выключить куды трэба за такие закидоны. Не пужай, скончыўся твой час. Честное слово напишу. Пиши. Падняўся з лавачкі, пайшоў да веснічак. Прыбягае Ганна, без хусткі, расхрыстаная, заплаканыя вочы гараць. Ганна крычыць: «Люцы! Люцы!» «Чаго ты?» Ганна задышліва: «Радзіва! Радзіва! Хутчэй уключыце! Слухайце!» Васіль подбегам кідаецца да акна, адчыняе яго, круціць дынамік, урываецца голас дыктара. Голас дыктара, яе мацярынскую любоў і пяшчоту. Я памятаю яе ласкавыя рукі, што пяклі самы смачны хлеб і маглі трымаць зброю. У грозныя дні вайны ў партызанскім атрадзе яна абараняла радзіму. Фу, а я ўжо думаў, што ізноў вайна. Гастрыт да Ганны: «Ты что, с глузду з'ехала?» «Сціхніце!» Голас дыктара: «Цяпер я далёка, але вельмі часта мне сняцца начамі нашы вешкі». Ганна ўсхліпнула: «Сыночак!» Голас дыктара: «Хата канцавая, 3 бярозкі пад акном і мама».
На гэтых словах Ганна, ўжо не стрымліваючыся, загаласіла на ўвесь голас. Пайшла да акна, схапіла з падаконніка старенькі дынамік, прыціснула яго да грудзей. Васіль спалохана. Ганна, Ганна, ты гэта... Сядь, супакойся. Не трэба так. Зараз вады дам. Чаго ты? Да гастрыта. Чаго слупянеў? Дай свой чайнік. Гастрыт падае чайнік, Ганна п'е. Дайце-ка даслухаць. Бярэ з рук Ганны дынамік. Голас дыктара. Паважаная Ганна Восіпаўна, ад усяго сэрца мы жадаем вам моцнага здароўя і доўгіх год жыцця. И по просьбе вашего сына Виктора передаем для вас вашу любимую песню «Ой, ляцелі гусі з броду». Ганна, вытираючи вочы. Дочакалася, дзякуй Богу, успомніў, спокойно помру. Гучыць песня па радыё, старыя слухаюць, ціха так слухаюць. Вось яно і дзіва. Ваську ў сне бачыла, а Віцёк аб'явіўся. Помніць, любіць. Васіль бубніць паблажліва. А толькі ныла ўсё. Няўдачліва я яго радзіла, няўдачны ён атрымаўся. А ён цябе на ўсю краіну. Увесь народ цяпер ведае, што на зямлі жыве Ганна Звежак. І што сын у яе ёсць. Хоць і далёка, але ж ёсць. Ой-ой-ой-ой, зірніце вы на іх, загарэліся, засвяціліся, аж блішчаць. Мікіта, ты ідзі адсюль, я цябе прашу. Не пайду, нечага тут. Да Ганны. Ганна, я тебе поважаю, але я честный, я справедливый, не крыўдой, не про цябе гэта ўсё, не ён гэта. А хто ж? Табе вушы позакладывала, ці што? Про наши ж вешки говорили. Другие вешки, другая Ганна и другі Витек. И он такое не мог написать, не мог. Дык што ж яна сама пра сябе напісала? Не ведаю, дзе ён у яе, дзе? Вы ж ведаеце, сядзіць. І каторы раз? Толькі, Ганна, прашу, не крыўдой. Я честны, я справедлівы. У мяне ў самога дзеці няўдачныя. Расціў, карміў іх, дык быў хорошы, а выраслі дрэнным стаў. Грошы толькі пасылаюць, рублямі ад мяне адкупліваюцца, а каб што-небудзь такое, і не падумаюць, і не ўспомняць. Няўдачныя. А вось Віцёк пра яе ўспомніў, узяў і напісаў. Ага, сяджу на нарах, як кароль на імянінах. Передать для моей маці, ой, ляцелі гусі. Ідзі адсюль. Не пойду. Ганна, не слухай, ён кантужаны. Ды не быў я кантужаны. Цябе акушэрка кантузіла, да Ганны. Прозвішча твоё перадавалі ці не? Не пачула я, пра вешкі толькі. Што добра чалавеку, калі ў яго куточак родны на зямлі ёсць, дзе некалі босым па расе бегаў. Добра, значыць, што цябе чакаюць і помняць заўжды. Яшчэ нешта, а прозвішча не пачула. Я не з самага пачатку слухаць стала. Перадавалі, канечне, і 3 бярозкі пад акном у цябе растуць. Стоп! Калі ён з'ехаў, бярозка адна была. А гэтыя 2 без яго выраслі. Я памятаю. Скажыце, адкуль ён пра гэтыя бярозкі ведае? Ні разу не прыязджаў, пісем не пісаў. Адкуль ён ведае?
Прошу тебе, Микита, сойди из воч. Не дай и мне под старость у турму сесці. Да Ганны. Я ведаю, што пра цябе перадавалі. Пра цябе. І Вітьком яго завуць, і ў партызанах жа ты была, і Вешкі, і па бацьку ж цябе восі паўна. А вось і не, па бацьку яе Васильевна. Васіль уражана. Як? Гэта Піліпа майго Восіпавічам звалі. Дык як жа гэта я забыўся? Усё ясна, так я і думаў. Тыснуў пальцам у Васіля. Ён напісаў, заяўку зрабіў заместа твайго Вітька. Ды не, Ганна, што ты, не, што ты выдумаў, дурань? Ну, артыст, ну, Васіль, за такія штучкі ведаеш, што бывае? Ды пры чым тут я? Ён, мабыць, напісаў і пра Піліпа, а там пераблыталі. Хопіць лухту несці, там не блытаюць. Ганна ўстала з лаўкі. Нашто ты гэта, Васіль? Не варта было. Цяжка пайшла прэч. Васіль крычыць услед. Ды няхай мне рукі адваляцца, калі гэта я пісаў. Ды я і пісаць разумна не ўмею. Ды і не ведаю, дзе гэта радыё. Ганна! Ганна не азірнулася, пайшла. Гастрыт сумна глядзіць ёй услед. Васіль на гастрыта. Расстроіў толькі бабу за глупства. Васіль выцягвае са штаноў дзягу. Здымай штаны. Што? Здымай штаны, падла, я цябе вучыць буду. Ну. Васіль наступае на яго. Асталоп, пень, гастрыт, бульдозер пракляты, што ў цябе пад сарочкай? Гастрыт таксама завёўся. Рэбры ў мяне пад сарочкай і пуп. А сэрца? Дзе тваё сэрца? Радасць у чалавека была. Яна ж без яе ўсё жыццё сваё. Адна ўсё жыццё. Гаротніца. А ты? А я не дазволю ўсяму народу, ўсяму государству галаву дурыць. Мільёны людзей падманваюць. У мяне таксама дзеці. Але ж я не хачу, каб мне па радыё гусей спявалі. Па нашым радыё толькі праўду перадаюць. І нечага. Васіль махнуў рукой. Што з табой гаварыць? Цяпла ў цябе, чалавеча, няма. Хоць 100 гадоў яшчэ пражыві, не даведаешся пра самае галоўнае. Пра што гэта? Навошта мы, людзі з таго свету, на гэту зямлю прыходзім? Навошта жывём? Няўжо ведаеш? Ведаю. Даў нам Бог жыццё, каб мы ўсё гэта сагрэлі. Душамі сваімі сагрэлі. Дык грэй жа, грэй! Хаця чым табе грэць? Халодны ты. У мяне 36,6, як ва ўсіх. Не свеціць на цябе сонца. Пайшоў. Сам ты! Не прыдумаў, што сказаць, і змоўк. Вечар, з'яўляецца Васіль. Доўга-доўга глядзіць на дарогу, уздыхнуў. Падышоў да калодзежа, пачынае даставаць ваду. Прыходзіць гастрыт. У свежай кашулі, пры гальштуку нават. Сумны. Здароў! Зноў прывалокся? Мікіта, я сварыцца больш не буду. У мяне на цябе нерваў не хапае. Сядзі і маўчы. Маўчу. А ты раскажы. Што? Гастрыт смяецца. Як учора каня выпрошваў у старшыні.
Ишь ты, кавалерыст, барон цыганскі, коня яму трэба, узятку нават даваў. Я купіць хацеў. Навошта ён табе? Адчапіся. Скажы, на што адчаплюся? С конем я сам сябе прокормлю. А так, год-два, я ж дзяржаве на шыю сяду, як і ты. Я не на шыі, я на пенсіі. І што чалавеку яшчэ трэба? Усё ёсць. Государство про яго клапоціцца, пенсію плоціць, а ён... Гэтымі грашыма сына ад мяне адбілі. 5-ты год немаведама дзе бадзяецца. Бацьку роднага забыў. Пры чым тут пенсія? А прытым, ведае ён, што мне яе даюць. А раз даюць, значыць, з голаду не здохну. А не здохну з голаду, навошта ж пра мяне клапаціцца, пісьмы пісаць? Як ты там, бацька, жывеш, маешся ў нашых неперспектыўных вешках? Ведае, рубель ёсць, сталоўка ёсць, накормяць якім-небудзь гуляшом. А я б, здаецца, крапіву з лебядой еў, каб толькі ўнука ці ўнучку за руку павадзіць. Гастрыт. Распусціўся ты, Васіль, ой, распусціўся. Нічога не баішся. Дэмагогіяй займаешся, усім незадаволены. І гэта табе не тое, і тое не гэта. Ой, няма на вас пастуха. А на цябе? А я сознательны. Ну, канешне, ідзі гуляш у сталоўку есці. Што ты да гэтага гуляша прычапіўся? Сёння шніцель давалі. Ну, шніцель. Гастрыт уздыхнуў. Ой, няма. Пайшоў. Васіль адзін глядзіць на дарогу. Стамілася бедалага. Адпачывай ужо. Хаця дзе там? Амерыканцаў грэць пойдзеш? Давай, давай. І ім трэба. І там, мусіць, ёсць людзі, што чакаюць цябе. Дай ты ім здароўя, радасці, спалі ўсё благое сваім цяплом. Дастае вядро вады, адносіць яго ад калодзежа, вылівае на траву, пачынае набіраць новае. Толькі там не затрымлівайся ўжо. Як мне здаецца, дык ты ўсё-ткі нашага роду племені. Мабыць, на нашу зямлю трохі раней зірнула. Ты наша. Але і астатнія твае дзеці. І іх любіць трэба. Любі, не стамляйся. І нас, і іх. Ну, шчаслівай табе дарогі. Набраў вады, пайшоў у свой двор. Са свайго двара прыходзіць Ганна. Марудна-марудна апускае ў калодзеж вядро. Падымае, пералівае ваду ў сваё вядро. Узняла, панесла, паставіла вядро на зямлю, памахала рукой. Узяла, зноў трошкі пранесла, зноў паставіла. Падышла да лавачкі, села, заплакала. Ціха, аднымі вачыма. Прыходзіць Гастрыт. Гастрыт. Чаго макрычу развяла? Сілов нямаша, Мікіта. Поўнае вядро ўжо занесці не магу. А на што табе поўная? Прывыкла. Адвыкай. Казу ж напаіць трэба. Пагаварыць трэба. Азірнуўся. Гавары. Іначэ-то не бачыла? Каго? Кота майго рыжага. Не. Збег некуды вовчае мяса, я праз яго цэлую ноч не спаў. Праз кота? Праз яго старую падлу, можа паміраць куды пабег, коты ж кажуць, на вачах баяцца паміраць. Не бачыла я твайго Піначэта. Лёг учора з вечара, толькі вочы закрыў, толькі драмаць пачаў, чую, нехта глядзіць на мяне. Вот так блізка-блізка нахіліўся і глядзіць, аж страх за сэрца ўзяў. Вочы расплюшчыў, нікога. Толькі зноў драмаць, глядзіць падлюга.
Ды хто ж гэта? А каб я ведаў, насланнё нейкае, позірк дурны. Здаецца, пронізуючым галаву наскрозь і пад падушку зазірае. Адзінота гэта, Мікіта. Мне, калі Піліп памёр, гэткае ж броілася. А мой смерць уже прыглядаецца, з якога боку за мяне ўчапіцца. Мой яна касая. Ды не, ранавата яшчэ. Яно заўсёды ранавата. Праз ката гэта ўсё. Збрадлівы зараза быў. Ганяў я яго, біў, а ён, аказваецца, спакой мой сцярог па начах. Чым жа гэта? Дыхаў. Пнецца мне пад бок, клубочкам скруціцца, вурчыць і дыхае. Куды збег? Можа, прыйдзе яшчэ? Устала. Ну, пайду. Гастрыт рэзка. Сядь! У мяне ж коза там. Не здохне твоя коза. Сядь! Гаварыць буду. Ганна села, чакае. Гастрыт хвалюецца, папраўляе гальштук. Ну, чаго ты мыліся, як дзеўка перад свахай? Гастрыт не адразу. Ганна, давай я на табе як-небудзь пажанюся, а? Што? Ну, чаго ты штвакаеш? Ты адна і я адзін. Разам як-небудзь ужо на гэтым свеце. Во, спасибачкі, во, уважыў. Гэта ты мяне заместа кота свайго рыжага да сябе завеш, каб дыхала. Дык і я ж табе дыхаць буду. А мышэй мне лавіць у тваёй хаце не трэба будзе. Ай, ладно табе, не хочаш да мяне, я да цябе перайсці магу. Шкода глядзець на цябе. Ледзь ногі валочыш, а ўсё коза, гарод, сваткі. Непрыкметна выйшаў са свайго двара Васіль. Стаў, слухае. Няўжо ты за сваё жыццё не нарабілася? Адпачні. У мяне грошы на кніжцы ёсць, хату прададзім. Хоць пад старасць пажыві па-людску. Ганна. Смяяцца ж будуць, Мікіта. Каму смяяцца? Вёска пустая саўсім. Не смяяцца, не плакаць няма каму. Давай перабярэмся ў займішча. Там асфальт, магазин, сталоўка, людзі. Путёўку мо якую возьмем на курорт. А што? Мы ж з табой за свой век напрацаваліся. Хопіць ужо. Мне нічога не трэба. Ды табе. Адпачні ты, а? Ганна. Хоць цяпер парадуйся жыццю, уздыхні на поўныя грудзі. Ты ж зарабіла сабе гэта. Ці праўда? Ганна вздыхнула. Ну то так, што казаць, праўда. А грошай нам з табой хопіць. За гэта не бойся, пражывём. Ды нам шмат і не трэба. Конечно. Васіль злосна. Ашалела баба. Гастрыт азірнуўся спалохана. Не лезь, я сватаюся. Васіль да Ганны. Каго ты слухаеш? Бахіла старая. Курортніца. Адпачываць захацела. Вунь наш курорт. За вёскай, пад бярозкамі. Прыйдзе час, адпачнём. Наляжымся, наспімся, наадпачываемся. А пакуль сілы ёсць хоць каліўца, рабіць трэба, рабіць. Для каго ёй рабіць? Яна ж усё жыццё як праклятая, як катаржная. Васіль ужо спакойна. Ты не зразумееш. Ганна, адумайся, жыць надакучыла? Не надакучыла, стамілася толькі я.
І я стаміўся, але мы з табой яшчэ толькі таму і жывём, што кожную раніцу па ваду ў гэты калодзеж ходзім. На сотках сваіх калупаемся. Хоць адзін дзень паспрабуй паляжаць паленам, усе хваробы як саранча наляцяць. Дык вож на Мікіту нічога не налятае. А ён іначай і не жыў. Усё жыццё з чайнікам па ваду хадзіў. Я адказным і сазнательным быў. Кінь, Ганна, я табе сказаў. Дык сілоў няма вядро вады падняць. Што ж рабіць? Бяры сваю казу за рогі і перавядзі у мой хлеў. Няма сілы, па палавінцы насіць будзем. Ты палавінку і я палавінку. Разам. Гастрыт уражана. Ну і гад ты, Васіль, ну і гад! Я са сватава, ён жэніцца. Чаго ж ты яе раней не прасіў? Саромеўся. На 8 дзясятку? Да Ганны. Пайшлі, не слухай яго. Самому не пад сілу варочы, дык батрачку сабе захацеў узяць пад старасць. Хадзі, баба, да мяне. Жыць будзем, як жылі, памагаць адно аднаму, адпачываць па святах. І рабіць на зямлі. Трэба так, Ганна, трэба... Не слухай яго! Ціха, мужчыны, не сварыцеся. А можа, мы пад адным дахам в адной хаце ўсе разам сыдземся, ды будзем жыць. Я вам бялізну буду мыць, а вы... Тьфу, я ей руку и сердце, она мне общежитие, дом престарелых. Тады пайду ў свайго Піліпа спытаюся. Калі дазволіць, перайду. Як у Піліпа? На кладбище пойдешь? На што? З партрэта спытаюся. Што скажа, так і будзе. Ідзі, пытайся. Ганна пайшла, Васіль і Гастрыт касавурацца адзін на аднаго. Ну за что? За что ты мяне, Васіль, так ненавидишь? Кінь, Мікіта, не ўмею я ненавідзець. Добранькі, значыцца, хіба можна ў гэтым свеце без ненавісці пражыць? Можна. Ненавісць і святая ёсць. Святое ў жыцці толькі святло, цяпло, любоў і зямля. Поп ты! Васілья! Вяртаецца Ганна. Старыя чакаюць адказу. Ганна, выцершы ражком хусткі вочы. Дазволіў. Пасля паўзы. З табой, Васіль, жыць буду. Гастрыт, блазнавата і горка усміхаючыся, пляскае ў далоні. Горка, горка, горка. Заслона.